Вітаю вас, шановні 11-класники, на уроку беларускай мовы. Тэма, над якой мы сёння будзем працаваць, гучыць так. Канструкцыі з чужой мовай, пунктуацыйныя нормы, знакі прыпынку ў сказах з чужой мовай. Акрэслім мэту урока. Няхай кожны для сябе вызначыць, што ён будзе ведаць і ўмець. Я прапаную вам фармулёўку, якую вы бачыце на слайдзе. Прачытайце яе, калі ласка. Вы, напэўна, звярнулі ўвагу на тое, што ў адным выпадку ўжываецца тэрмін «простая мова», а ў другім – «чужая мова». Гэта раўназначныя тэрміны. У самы блізкі час вам спатрэбіцца веды па дадзенай тэме на экзамене па беларускай мове. Калі здарыцца так, што ў тэксце для пераказу будуць сказы з простай мовай. І на цэнтралізаваным тэставанні ў заданні А28 звычайна прапануецца правільна паставіць знакі прыпынку. Вы ж ведаеце, што нават адно правільна выкананае заданне можа наблізіць вас да спаўнення запаветнай мары. Канешне, кожны з вас хоча мець трывалыя веды і добрую адзнаку ў атэстаце. Як праверыць, што тэма засвоена? Калі вы зможаце адрозніць простую мову ад неўласна простай, ускоснай і слоў аўтара, і засвоіце правілы пастаноўкі знакаў прыпынку, лічыце, што з задачай справіліся. І так, простая мова. Зверніце ўвагу на тое, што гэта даслоўна перададзенае чыё-небудзь выказванне, якое захоўвае не толькі змест, але граматычныя і стылістычныя асаблівасці. Словы аўтара – той, хто падумаў, сказаў, працытаваў. У словах аўтара ўжываюцца дзеясловы маўлення. Прачытайце іх, калі ласка. Яны абазначаюць агульны характар маўлення, раскрываюць сувязь чужога выказвання з канкрэтнай сітуацыяй маўлення, абазначаюць, прадугледжваюць пытанні, перадаюць пачуцці, эмоцыі. У якасці прыкладу перад вамі словы Анатоля Грачанікава. Анатоль Грачанікаў пісаў, словы аўтара: «Калі сумленна ты пражыў свой дзень, сумленным, дружа, будзе і твой вечар». Гэта простая мова. Ускосная мова таксама чужое выказванне, але перададзенае не даслоўна, а толькі з захаваннем зместу. Звычайна афармляецца як складаназалежны сказ. У якасці прыкладам прапаную вам выказванне Валянціны Аколавай. Валянціна Аколава сцвярджае, што з учынкаў маладосці і старасць у людзей. Няўласна простая мова – гэта пашыраная ў мастацкай літаратуры форма перадачы чужой мовы, калі аўтар як бы падае унутраную мову персанажа. Напрыклад, зноў успыхвае трывожнае пытанне да самога сябе. Чаму ён спакойны? Вы памятаеце, што для афармлення простай мовы выкарыстоўваюцца двукоссе, двукроп'е і працяжнік. Нагадаем спачатку самыя простыя схемы пастаноўкі знакаў прыпынку. Разгледзьце іх, калі ласка. Хачу пахваліць вас за уважлівасць. Сапраўды, у схемах ёсць памылкі, і вы іх убачылі. А калі не, то паглядзіце яшчэ раз, калі ласка, уважліва. Праверце правільнасць вашага меркавання. Схемы павінны выглядаць так. На наступным слайдзе мы бачым, як аформіць простую мову, калі яе перарываюць словы аўтара. Заўважце, што ў такім выпадку
Словы аўтара заўсёды пішуцца з малой літары. А другая частка простай мовы пішацца з малой літары толькі тады, калі разрыў адбыўся ў сярэдзіне простага сказа. Для ілюстрацыі возьмем наступныя выказванні. Кожны народ, пісаў Якуб Колас, мае свой твар. Тут просты сказ разрываецца словамі аўтара, пісаў Якуб Колас. Наступны сказ. Людзі без любові да літаратуры, да чытання, да тэатра варты жалю, сцвярджаў Юрый Бондараў. Яны ўсё жыццё знаходзяцца па той бок чарадзейнага царства ўяўлення, фантазіі. Зараз давайте яшчэ раз вернемся да мэты нашага урока. Перачытайце, калі ласка, і скажыце, на што мы яшчэ не звярнулі ўвагу. Так, лінейны і нелінейны або каскадны спосаб перадачы простай мовы на пісьме. Гэта зусім проста. Лінейны спосаб або па-іншаму у радок. А нелінейны, каскадны, калі простая мова пачынаецца з абзаца. Для прыкладу каскаднага спосабу запісу сказаў з простай мовы возьмем невялікі верш Ніла Гілевіча. Спытаўся Янка ў Саўкі асцярожна: «Скажы, табе сакрэт даверыць можна?» «Ну, дарагі, мне крыўдна, што пытаеш, як быццам першы дзень мяне ты знаеш». «Дык вось, адкрыюся табе начыста. Мне вельмі грошы трэба, рублёў 300. «О, будь спакойны за свайго сакрэту, лічы, што і не казаў мне гэта». Пашырыць і замацаваць веды па тэме вам дапаможа матэрыял падручніка. Звярніцеся, калі ласка, да параграфа 21 і выканайце практыкаванні 219 і 222. Напомню, што ў дадатак можаце выканаць тэставыя заданні, якія прапануюцца ў зборніках тэстаў для цэнтралізаванага тэставання. Як ужываюцца канструкцыі з чужой мовай у тэкстах розных стыляў, мы разгледзім на наступным уроку. Жадаю вам поспехаў і на развітанне прапаную яшчэ адно чужое выказванне. Цяжка – гэта тое, што трэба зрабіць зараз. А немагчыма – гэта тое, на што трэба патраціць больш часу. Поспехаў вам, дарагія адзінаццацікласнікі!